Баранівський район розміщений на поўначы Брэсцкай вобласці. У цяперашнім выглядзе раён утварыўся ў 1954 годзе. Наш край старажытны. Тут узвышаюцца велічныя будынкі, захоўваюцца рэшткі палацаў, паркаў, храмаў, дзе жылі і нарадзіліся славутыя людзі беларускай зямлі. Мы, вучні 9 класа дзяржаўнай установы адукацыі навучальна-педагагічнага комплексу Цішаўлянская дзіцячы сад сярэдняя школа Баранаўскага района, Служыцкая Мілана і Грачоў Уладзіслаў запрашаем вас у цікавае падарожжа па гістарычных мясцінах нашай баранаўскай зямлі. Старажытны чалавек пакінуў на нашай тэрыторыі шматлікія сведчанні свайго існавання, якія паказаны на гэтым стэндзе. Каля мястэчка гарадзішча знаходзіцца высокі ўзгорак, дзе вучоныя пры раскопках знайшлі абломкі пласкадонных гаршкоў. Таксама жалезныя прылады працы, бронзавыя прыгажэнні, якія датуюцца 5 стагоддзям да нашай эры. Курганныя могілкі 9-13 стагоддзя выяўлены ля вёскі Стрэлаў. Каля вёскі Добры Бор таксама знойдзены рэшткі гарадзішча, якое адносіцца да 6 стагоддзя да нашай эры. Выяўлены прылады працы, рэшткі жылля дазваляюць уявіць, як жылі людзі ў мінулым. Много цікавых падзей адбылося на тэрыторыі Беларусі. У 1660 годзе пад Палонкай войска Рэчы Паспалітай перамаглі рускую армію. Удзельнік бітвы пазней пісаў: «Позна было агонь даваць, калі ляцеў град куль. Палеглі забітымі шмат жаўнераў, шмат атрымалі раненні. А яшчэ з большым жаданнем пайшлі мы на іх, бо ўбачылі, што ледзь не ўсе загінем, калі спіны пакажам. І безліч лезлі ў агонь, ды так з ім змяшаліся, як зерні з сечкай, бо ўжо нельга было іначай». У 1771 годзе пад Сталовічамі войска канфедэратаў разбіў вялікі рускі палкаводзец Суворов. У паселішчы пастаўлены памятны знак аб гэтай падзеі. У экспазіцыі прадстаўлены прадметы хатняга ўжытку нашых продкаў і керамікі. Архітэктурная спадчына Баранаўскага краю – каштоўная частка нацыянальнай культуры Беларусі. Найбольш выразнай старонкай з'яўляецца культавае дойлідства. У вёсцы Ішкваць захаваўся адзіны помнік касцёла Свяцейшай Троіцы, які пабудаваны ў 1472 годзе, які амаль поўнасцю захаваўся ў першапачатковым выглядзе. Сцены храма аздоблены вузкамі, падобнымі на вокнамі банніцы. Затаіўся ў куточку ад навалы і бяды, і пасмеваецца моўчкі, не бяруць яго гады. Аркі з печакамі ўзносіць, на плячах высокі дах, ім з вышынь яму ўзносіць ясным небе кожны птах. Непаўторнае аблічча, сярэдневяковы шарм. Ішкваць усіх госці кліча, слынных рыцараў і дам. Нас уражвае размешчаны ў гарадскім пасёлку гарадзішча касцёл на Свяцейшай Дзевы Мары, які быў пабудаваны ў 18 стагоддзі, помнік архітэктуры барока. Над серпачу рэчкай, на ўзвышшы мястэчка, з гарынак прасторы глядзіць. А ў цэнтры, дзе сэрца паселішча б'ецца, касцёл старадаўні стаіць. Над самай вадзіцай вісяць таямніцы, і ўсе рэч хаваюць канцы. Было ўсё забыта, было ўсё небыта, крычаць нам стагоддзя ў канцы. У Сталовічах у стылі барока у 18 стагоддзі быў пабудаваны храм Яна Хрысціцеля, вядомым дойлідам глаўбіцам. Ён адзін у ВКЛ, які належаў да мальтыйскага ордэну. У святыні знаходзіліся 2 спісы старажытных нотных рукапісаў 18 стагоддзя. Мікалай Радзівіл-Сіротка прывёз з Італіі выяву Божай Маці, фларэнтыйскую Мадонну, якая здзяйсняла цуды і лічылася святой. Але, на жаль, скарбы былога сабору зніклі бясследна. Помнікам архітэктуры неаготыкі з'яўляецца касцёл Сэрца Ісуса, Найсвяцейшае Сэрца Ісуса, які быў пабудаваны ў 1912 годзе ў вёсцы Сталовічы на месцы былога драўлянага касцёла. Архітэктурная прыгажосць будынка дасягаецца шматлікасцю упрыгажэнняў, выкананых чырвонай цэглы, спалучэннем чырвонага і белых колераў. Багата баранская зямля славутымі імёнамі. Андрэй Рымша нарадзіўся каля 1550 году у вёсцы Пянчын. Ён беларускі паэт, заснавальнік жанру панегірэтычнай паэзіі ў старажытнай беларускай літаратуры.
У 1581 годзе была надрукавана яго вершаваная храналогія. Яна адзіная ў свеце, у якой назвы месяцаў перакладаюцца на беларускую, лацінскую і яўрэйскую мову. Наш зямляк з'яўляецца аўтарам хвалебных песень для роду магнатаў, сапегаў і валовічаў. Ён вядомы як і перакладчык твораў рымскіх імператараў. У пасёлку Гарадзішча адна з вуліц носіць яго імя. Наколькі збяднілі ўяўленні аб мінулым нашай зямлі, каб не захавалася паданнем Яна Чачота. Першыя гады яго дзяцінства прайшлі непадалёку ад вёскі Новая Мыш, дзе хлопчык чуў шматлікія легенды гэтага краю. У рамантычнай баладзе «Мышанка» паэт Хлоп перадаў паходжанне назвы мыш. У паэмы «Кладачэўскі шчупак» аўтар расказвае дзіўную гісторыю пра акальцаванага шчупака. Праславіўся Чачот яшчэ і удзелам у заснаванні тайнага студэнцкага таварыства філамантаў у Віленскім універсітэце. Паэт выдаў у Вільні 6 фальклорных зборнікаў вясковых песень, куды ўвайшло каля 1000 песен, прыказак, прымавак, слоўнік беларускай мовы. У фальварку Завосе нарадзіўся пачынальнік паэзіі рамантызму ў беларуска-польскай літаратуры 19 стагоддзя Адам Міцкевіч. Творчасць яго была прасякнута беларускімі матывамі. Ён разам з Ігнатам Дамейкам, Янам Чачотам былі ўдзельнікамі тайнага таварыства Філарэту, якое імкнулася вывучыць беларускую гісторыю і палепшыць жыццё простага народу. Потым камень, для якога яны ўсе сустракаліся, празвалі камнем Філарэтаў, які знаходзіцца ля Туганавічаў. Адам Міцкевіч быў закаханы ў сястру свайго студэнцкага сябра Марылю Верашчаку. Але, на жаль, яе бацькі выдалі за багатага графа. Але Адам Міцкевіч, не гледзячы на гэта, прынёс гэтае каханне праз усё жыццё. У другой палове 18 стагоддзя Паланешка была ўласнасцю магнацкага роду Радзівілаў, першы з якіх Мацэй Радзівіл з'яўляўся знакамітым паэтам, грамадскім дзеячам, музыкантам. Вядома, што ў 1777 годзе у яго паланешцы пабываў знакаміты сатырык дэфанмізм. Мелодіі Мацэя Радзівіла, а гэта больш 200 мазурак, санетаў, аперы, і сёння радуюць прыхільнікаў класічнай музыкі. Свае песні я прысвячаю маёй Беларусі, любімаму краю. Гэтыя словы належаць Канстанцыі Буйло. У вёсцы Скропава яна працавала хатняй настаўніцай. У 1912 па 1913 яна рыхтавала сына памешчыка дзяўчапольскага да паступлення ў інстытут, а ў свабодныя гадзіны хадзіла па вёсцы Скропава і потым уважна ўлівалася ў першы, а пазней выйшаў яе зборнік, першы зборнік «Курганная кветка». Праходзячы літаратурнымі сцяжынкамі нашага краю, нельга абмінуць Крошын, дзе нарадзіўся Паўлюк Бахрым. Сяляцкі паэт, выдатны каваль. За распаўсюджванне антыпрыгонніцкіх вершаў і ўдзел у сялянскім бунце ў 1828 годзе ён меў адданую рэкруты. Вярнуўшыся дамой, працаваў камалём у роднай вёсцы. Пра яго майстэрства сведчыць прыгожа выканана ім жырандоль у 1881 годзе, якая да гэтага часу знаходзіцца ў Крошынскім касцёле, з яго творчай спадчыны да нас дайшоў толькі адзін верш «Зайграй, зайграй, хлопча мала». Верш лічыцца шэдэўрам беларускай літаратуры 19 стагоддзя. Гісторыя не стаіць на месцы, і мы становімся сведкамі яе развіцця. У наш час здзяйсняюцца подвігі. У вёсцы Арабаўшчына стаіць помнік першаму герою Беларусі, Уладзіміру Карвату, які ў 1996 годзе адвёў падаючы самалёт ад вёсак Арабаўшчына і Гацішчы цаной свайго жыцця. Подзвіг Карвата паўтарылі лётчыкі Марфецкі і Жураўлевіч у небе над Польшчай. Нечыпарчык і Куканенка адвялі падаючы самалёт ад дамоў у Баранавічах. Славуты наш край гучнымі імёнамі. На тэрыторыі баранскай зямлі нарадзіліся украінскі кінарэжысёр Лазніца, савецкі матэматык і фізік Мень, расійскі вучоны лазерна-інфармацыйных тэхналогій Панченка, беларускі кінарэжысёр Ташук. Аснову эканомікі горада і раёна складаюць прадпрыемствы машына і станкабудавання, лёгкай і харчовай прамысловасці,
Адной з буйнейшых у Беларусі з'яўляецца птушкафабрыка «Дружба». Важна ведаць свае карані, каб кожны мог ганарыцца сваёй прыналежнасцю да гісторыі роднага краю. О, Беларусь, старонка дарагая, не без цябе, як дрэву без вады, хоть непрыметнай птушкай твайго гаю, абы з табой, навекі, назаўжды.